гандаль з Венгрыяй і ў лепшыя для Беларусі часы быў не надта вялікі, а пасля 20-го года і 22-го ён увогуле зменшыўся да такіх велічынь, якія не маюць істотнага значэння для беларускай эканомікі. Таму я думаю, што найперш для Александра Лукашэнкі вось гэтыя кантакты з венгерскімі кіраўнікамі, з венгерскімі палітыкамі былі важныя ў такім прапагандысцкім ці піяраўскім сэнсе. Можна заўважыць, што ён асабіста сустракаўся з былым ужо цяпер міністрам замежных спраў Петарам Сіярта, калі той наведваў Мінск. Гучалі ўсялякія словы такія пра тое, што, маўляў, у Еўропе ёсць таксама здаровыя сілы, якія не ізалююць Мінск, а падтрымліваюць ім канструктыўныя кантакты. Так што гэта адзін момант. Але я б сказаў, што і прагматычны сэнс бачыў для сябе, думаю, Лукашенко ў гэтых кантактах, асабліва цяпер, калі пайшоў вось гэты дыялог са Злучанымі Штатамі, і стала відавочна, што здыманне адных амерыканскіх санкцыяў недастаткова для таго, каб быў нейкі прарыў у замежным гандлі. У прыватнасці ўжо бачна, што амерыканцы пачынаюць тузаць Вільню, тузаць літоўскае кіраўніцтва, каб разблакавалі транзіт праз Клайпеду. Але ўвогуле да 20-го года ў Беларусі быў вялікі аб'ём гандлю з Еўропай. І таму ёсць спадзеў у беларускіх уладаў і з дапамогай Вашынгтона, і з дапамогай нейкіх слабых звёнаў у самім еўразвязе неяк аслабіць вось гэтую санкцыйную пятлю. Я думаю, што у выкладках беларускіх стратэгаў уладных ужо выбудоўвалася нейкая вось такая, вось Орбан у Венгрыі, вось Фіца ў Славакіі, вось Бабіш у Чэхіі, і гэта будуць нашы, так бы мовіць, агенты ўплыву ў еўразвязе, якія дапамогуць прарваць гэту блакаду. Ну, цяпер гэты ланцуг разрываецца, і, дарэчы, я думаю, што і Фіца, і Бабіш цяпер будуць сябе болей абачліва паводзіць, таму што Орбан быў усё ж такі ў гэтай тройцы такім лідарам самай моцнай асобай. Вось гэта, што тычыцца перспектываў здымання санкцый. Тут абвальваюцца надзеі Лукашэнкі, гэта задача цяпер ускладняецца. Ну і нарэшце яшчэ адзін момант. Цяпер вось каментуючы перамогу Мадзяра ў Венгрыі над Орбанам, многія падкрэсліваюць, што, напэўна, новае кіраўніцтва разблакуе нарэшце вось гэты злашчасны крэдыт для Украіны ў памеры 90 мільярдаў еўра. І калі гэта адбудзецца сапраўды, то, канешне, украінцы змогуць болей эфектыўна наносіць урон Расіі, расійскім войскам, расійскай эканоміцы. І гэта азначае, што будзе змяншацца падтрымка мінскага рэжыма з боку Крамля. Вось яшчэ адзін такі для Лукашэнкі негатыўны чыннік. Ну і нарэшце я б яшчэ такі псіхалагічны таксама тут вылучыў чыннік. З Новага года пайшла такая паласа падзення дыктатараў, падзення аўтарытарных лідараў, падзення гэтых вось добрых сяброў Лукашэнкі. Спачатку Мадура, потым Алі Хаменеі, цяпер Орбан. Канешне, Орбану не ўдалося у еўразвязе збудаваць у межах еўразвязу такую жорсткую аўтарытарную сістэму, як, напрыклад, у Беларусі, ці тым болей у Іране, але былі гэтыя замашкі відавочныя аўтарытарныя, ён шмат што падмяў пад сябе, там і медыі, і судовую ўладу, таму новаму ўраду трэба будзе яшчэ разграбаць гэтыя завалы. Але факт тое, што, я думаю, у псіхалагічным плане вось гэты бясслаўны канец адразу некалькіх таварышаў Лукашэнкі яму таксама настрой не ўзнімае. Тут, напэўна, трэба казаць пра ускосную выгаду для беларускага рэжыму, таму што рэжымы Пуціна і Лукашэнкі гэта як два злучаныя сасуды. І калі выйгрыш нейкі эканамічны, там гандлёвы атрымлівае Расія, то, адпаведна, тады узмацняецца падтрымка, узмацняюцца розныя там субсідыі і прэферэнцыі, якія даюцца
мінску. Так што цяпер у гэтым плане, канешне, перспектыва горшая і для Расіі, і адпаведна для Беларусі, якая пасля 20-го года ў эканамічным, ды і палітычным і вайсковым плане яшчэ болей шчыльна знітаваная менавіта з рэжымам Пуціна. Я думаю, што новаму венгерскаму кіраўніцтву будзе проста не да Беларусі, таму што, як я ўжо вось падкрэсліў, за гады кіравання Орбана там узнікла такая карумпаваная сістэма, там трэба аднаўляць баланс улад, трэба зноў пашыраць свабоду судоў, медыяў і гэтак далей. Таму я думаю, і гэта, дарэчы, Мадзяр падкрэсліваў падчас перадвыбарчай кампаніі, што ён найперш будзе займацца ўнутры венгерскімі праблемамі. Гэта Орбан ствараў вобраз ворага, напрыклад, у выглядзе Украіны. Вядома, што апошнім часам паміж Кіевам і Будапештам рэзка пагоршыліся адносіны. Так што вось новае кіраўніцтва, мне здаецца, беларускае пытанне ўвогуле не будзе трымаць у галаве, і тым болей не варта чакаць нейкіх такіх візітаў на высокім узроўні, якія дазвалялі пры Орбане, калі сюды міністр замежных спраў неаднойчы прыязджаў. Дарэчы, у яго цяпер таксама кепскія справы, таму што там вось гэтыя расследаванні, якія пачне новая ўлада, яны яго таксама могуць закрануць. А ягоны наступнік на гэтай пасадзе, я думаю, што ён меней за ўсё будзе думаць, як бы яму паехаць у Мінск. Катастрофы, конечно, не будзе, але Лукашенко страчвае вось такую перспектыву мець сваіх адвакатаў у еўразвязі і праз іх прабіваць нейкае аслабленне, змякчэнне еўрапейскіх санкцыяў. Гэта для яго вельмі важная праблема. Мы бачым, што у яго былі спадзевы на Трампа ў гэтым плане, што ён, кажучы мовай Лукашэнкі, нахіліць Еўропу. Але вось Трамп жа, дарэчы, спрабаваў дапамагчы Орбану і на выбарах, і ягоны эмісар там таксама быў на мітынгу перадвыбарчым у Будапешце, але гэта не дапамагло. Так што мы бачым, што ў плане санкцый таксама Трамп наўрад ці дапаможа Лукашэнку зламаць еўрапейскую лінію, і вось на гэтых адвакатаў у Еўропе цяпер таксама спадзеваў, напэўна, няма. І гэта вялікі мінус для беларускага рэжыму, і ягоныя планы, ягоныя спадзевы праламаць вось гэты адзіны фронт еўрапейскай палітыкі ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, яны цяпер становяцца яшчэ болей хісткімі.